Евангелие паводле Мацвея. Дух вывеў Езуса ў пустыню, каб д'ябал выпрабоўваў яго. Пасля 40 дзён і 40 начэй посту Езус адчуў голад. Тады падышоў да яго спакуснік і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, скажы, каб гэтыя камяні сталі хлебам». А ён сказаў у адказ: «Напісана: не хлебам адзіным будзе жыць чалавек, а кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Тады узяў яго д'ябал у святы горад, паставіў на крыле святыні і сказаў яму: «Калі ты сын Божий, кінься ўніз, бо напісана: анёлам сваім загадае пра цябе і на руках панясуць цябе, каб ты часам не спатыкнуўся аб камень нагой сваёй». Езус сказаў яму: «Напісана таксама: не будзеш выпрабоўваць Пана Бога твайго». Д'ябал зноў узяў яго на вельмі высокую гару і паказаў яму усе валадарствы свету і славу іх. І сказаў яму: «Усё гэта дам табе, калі упадзеш і паклонішся мне». Але Езус сказаў яму: «Адыдзі, сатана, бо напісана: Пану Богу твайму пакланяйся і яму аднаму служы». Тады д'ябал пакінуў яго, і вось анёлы падышлі і служылі яму.